Ну і вось апошні ягоны хіт. Блин. Гераиня. І вось он написал у себя ў Фейсбуке. Шмат ён піша, спрашаецца там з людзьмі, распавядае, но ён як бы, як вам сказаць, я не кажу, што чалавек типа павінен думаць так, як я, но вось гэты пост, вось, напрыклад, канкрэтна гэты, да, ён пра што, што вось как я успрымаю, што асабістая гісторыя чалавека, які паступова поверыў, што Святлана гераіня. Спачатку была не гераіня. Потым, ну, можа і так. Потым ужо бліскучы палітык. Потым я пераканаўся. Потым я ваще пераканаўся. Ну, окей, пераканаўся. Но аналіза-то няма, фактаў няма. Дзе канкрэтныя рашэнні гераіні, якія паказваюць, што яна бліскучы палітык. Таму што называць гераіняй, вось як учора у меня был в эфіры, да, чалавек, который расчараваўся ў северынцу, героем яго называў. А гэта ж не проста камплімент, гэта ацэнка. Нічога не маю супраць павагі. Хочаш паважаць, паважай. Но калі ты філосаф, калі ты чалавек, які вучыў і вучыць крытычна думаць, то твоя роля задаваць пытанні, сумнявацца, а не просто захапляцца. О, яна гераіня, о, я прыйшоў. Таму што дзе няма сумневаў, калі яны знікаюць, то і філасофіі няма. І гэта тое, што вы робіце, ну гэта ўжо, спадар Владзімір, ну такое. І у вашай аргументацыі ёсць такая тэндэнцыя, якая мне, напрыклад, вельмі не падабаецца, таму што яна, ну, не мае грунта. То бок, калі ты, это я раблю высновы з вашых пастоў, крытыкуеш дым-сілы, значыць, ты варажнеча. Палезны ідыёт, працуеш на прапаганду Лукашенка. А вось падтрымліваць дым-сілы, о, гэта правільная пазіцыя. І я гляжу, што вы выбрали правильную позицию, а меня вы называете полезным идиотом, да? Ну, от человека, якога я паважаю, гэта адчуваць, ну, вельмі прыкра, потому что я думал, заўсёды истина рождается в споре, а здоровая критика, ну, гэта нормальная рэч, потому что, ну, без критики появляются Лукашенки, без критики появляются Тихановские. Вось. Я не кажу, что вы робіце гэта з-за карысці. Я гэтага не ведаю. Але калі інтэлектуал, філосаф пачынае гучаць як прэс-служба, ну, то гэта дзіўна, нават больш, чым дзіўна. И наша любимая лукашенковская темка. Но вы же все понимаете, так?